добрый. А у нас яшчэ одна прыгожая ёлачка з'явілася. Ой, цудоўная, правда? І дзядулю Марозу са Снягуркай спадабаецца. Можа, я змагу больш падарункаў атрымаць? Усім салют! Я наглядзі, якая ў мяне ёлачная цацка ёсць. Знайшоў яе ў скрынцы са старымі рэчамі. Дапамажы на ялінку павесіць. Цёма, ты што гэта прыцягнуў? Прыгожую цацку. Давай хутчэй прычэпім яе, бо трымаць цяжка. Ні ў якім разе. Твоя цацка да маёй ёлачкі зусім не падыходзіць. Яна вельмі прыгожая. Я хочу паказаць яе дзядулю Марозу і Снягурцы. Завядзі сабе сваю ёлачку і чапляй на яе, што пажадаеш. У мяне няма столькі цацак, каб усю ёлачку прыгожыць. Нічога, ты можаш прычапіць адну сваю, і гэтага будзе дастаткова. Яна, лепш дапамажы мне маю цацку павесіць. Убачыш, будзе прыгожа. Ой, Тёма, я не ведала, што ты такі упарты. Вось прычапіўся з гэтай цацкай. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядулечка. Привитание. Вам падабаецца моя цацка? Ой, якая прыгожая цацка, быццам з майго дзяцінства. Мы з сябрамі амаль такімі ж упрыгожвалі свае ёлачкі. Дзядулечка, вам правда падабаецца? Ой, яшчэ як, быццам падарожжа ў часе атрымалася. Дзядулечка, добрадзей, а моя ёлачка вам падабаецца? Добра я яе упрыгожу. Ой, цудоўная ёлачка і прывабныя цацкі. Яна не дазваляе мне сваю цацку на ёлачку павесіць. Кажа, што яна не падыходзіць. Твоя цацка нібы з мінулага, а ёлачка Яны даволі сучаснай выглядае. Цяпер любыя ёлачныя ўпрыгажэнні можна купіць у краме, а раней было зусім не так. Не так? О, у маім дзяцінстве ёлачныя ўпрыгажэнні рабілі сваімі рукамі. Можа, яшчэ і шкляныя шарыкі самі выдзімалі. Ой, даражэнькія, шарыкамі не так даўно пачалі ўпрыгожваць нашу ялінку, а раней на ёй красаваліся зусім іншыя ўпрыгажэнні. Ой, а раскажыце, якія яны былі? Я лепш вам пакажу. О! Оп! Ой, дзядулечка, дзякуй за пачастунак. О, гэта не пачастунак, а навагодняе ўпрыгажэнне. Вы жартуеце? Хіба можа звычайны яблык вісець на ёлачцы? О, яшчэ як можа. Раней было вельмі папулярна вешаць на кожную галінку ёлачкі звычайныя яблычкі. А дзеці, якія вадзілі карагоды, іх не маглі незнарок з'есць? Ой, бывала і такое. А больш салодзенькае на ёлачцы таксама можна было знайсці. А як вам падабаецца вось такое ўпрыгажэнне? Вельмі. Ой, я б адразу яго злопаў. Можна? Не, мой дружа, пачакай трошкі. Спачатку павесім мы гэты абараначак на ёлачку. Значыць, і яблычкі на ёлачцы віселі, і бублікі за баранкамі. А як вам такое ўпрыгажэнне? Цукерка. А яна сапраўдная. Самае, што ні на ёсць сапраўднае. Шакаладная. Ага, значыць, на ёлачцы адначасова былі і яблычкі, і абаранкі, і цукерачкі. Менавіта так. І яшчэ на галінкі ставілі маленькія свечкі. Бляск ад іх вельмі прыгожа падсвечваў навагодняе дрэўца. Ой, гэта ж небяспечна. Дзецям трэба быць вельмі асцярожнымі з агнём. Малайцы, што вы пра гэта памятаеце. Добра, што зараз мы ёлачкі не свечкамі упрыгожваем, а гірляндамі. А мы любілі ўпрыгожваць нашу ялінку пацеркамі. Гэта вельмі святочна выглядае. Ага. А вось якую я вам зараз гісторыю раскажу. Слухайце.
Аднойчы дзяўчынцы падарылі прыгожыя пацеркі. А гэты падарунак яна вырашыла павесіць на навагодняе дрэўца. І атрымалася вельмі святочна. Так, гасцям сям'і вельмі спадабалася такая ёлачка. І яны захацелі павесіць на сваю ёлачку пацеркі. Так, толькі не зусім звычайныя. Тата сам выдзьмуў шкляныя шарыкі, матуля іх пафарбавала, а дзеці пананізвалі гэтыя шарыкі на нітку. І атрымалася сапраўдная навагодняя гірлянда. Так, а пасля яны яшчэ некалькі зрабілі гірлянд і падарылі сваім сябрам. І ўсе пачалі ўпрыгожваць свае навагоднія дрэўцы гірляндамі. Менавіта так. Існуе мода на вопратку, і такая ж мода ёсць на ёлачныя ўпрыгажэнні. Ох, мне падабаецца, калі ёлачка ўпрыгожана каляровымі шарыкамі і пацеркамі. А мне, калі шкляныя ледзяшы вісяць. Быў час, калі на ёлачках былі і маленькія зайчаняткі, і ліскі, і мядзведзікі. Ці самыя розныя снегавічкі з дзядулямі Марозамі. Так што твая цацка, Цёма, упрыгажэнне з мінулага. Зразумеў? Затое такая цацка сапраўднае падарожжа ў часе. І мне вельмі спадабалася такое падарожжа. Дзякуй, дзядуля добракі. Калі ласка. А зараз давайце пападарожнічаем па мультыплікацыйных казках. Куфэрак чароўны, дапамажы. Ну вось, а зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. І глядзець чароўныя сны. Самыя навагоднія. Добрай ночы ўсім. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.